Засяроджваемся ў цішыні, збіраемся сёння ў Вялікую Пятніцу ва ўспамін мукі і смерці Езуса Хрыста. Літургія накіроўвае нас на разважанне над збаўчай мукай Пана, пакланенне і ўшанаванне Святога Крыжа, які некалі быў знакам ганьбы і сродкам забойства злачынцаў, але праз смерць Збавіцеля стаў сімвалам трыумфа і дрэвам жыцця. Пасха – пераход з граху да жыцця, таму нашае паяднанне з Айцом патрабуе знішчэння справядлівага. Езус, каб выправіць нашыя грахі, найперш нясе іх цяжар. Ён робіць смерць як чын плённай збаўчай ахвяры. Літургія Вялікай Пятніцы, мукі і смерці Пана дэманструе праўды, якія кажуць аб неабходнасці цярпення Божага, каб адбылося нашае збаўленне. Гэта адзіны дзень у годзе, калі Касцёл не адпраўляе эўхарыстычнай ахвяры. Гэта падкрэслівае надзвычайны характар сённяшняга дня, а менавіта дня смерці Божага Сына. У гэты дзень ён быў выданы ў рукі людзей, якія учынілі з ім як хацелі. Смутак Вялікай Пятніцы ёсць смуткам рэчаісным, глыбокім смуткам, бо гэты смутак ад Бога, кажа святы Павел. Гэта смутак нашай скрухі, які засяроджваецца на надзеі. Літургія Вялікай Пятніцы складаецца з 3 частак: літургія слова, адарацыя крыжа і святой камуніі. Пасля гэтай літургіі мы будзем ісці да Божага гробу, куды святар перанясе найсвяцейшы сакрамент, і там будзе праходзіць адарацыя найсвяцейшага сакраменту. Праз хвіліну святар распачне літургію Вялікай Пятніцы, мукі і смерці Езуса Хрыста. Першая частка літургіі Вялікай Пятніцы, літургія Божага Слова, распачынаецца момантам цішыні. Святар будзе ляжаць крыжам, а мы ў гэты час будзем стаяць на каленях, каб падрыхтаваць сябе на прыняцце Божага Слова. Пасля ён будзе маліцца словамі старажытнай малітвы і прасіць, каб Пан Бог праз сваю муку, якая перамагла смерць, паяднаў нас з Хрыстом і асвяціў сваёй ласкай.
Тоже Ты праз муку Христа Твайго Сына нашага Пана знішчыў смерць спадчыну першароднага граху, што перайшла на ўсё наступныя пакаленні. Дай, каб стаўшыся падобнымі да Хрыста і асвячоныя Тваёй ласкай, мы неслі ў сабе Яго нябесны вобраз, як па неабходнасці мы жылі ў вобразе зямнога чалавека, праз Христа Пана нашага. Першае чытанне. Ён зранены быў за беззаконне. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Вось па шчасці слузе майму, ён узвысіцца, узнясецца і будзе узнявечаны. Як многія здзіўляліся, настолькі знявечаны быў, як ні ў кого выгляд ягоны, а постаць яго не нагадвала чалавечай. Так здзівіць ён многія народы. Каралі перад ім закрыюць вусны свае, бо ўбачаць яны тое, пра што ім не было сказана, і спазнаюць тое, чаго ніколі не чулі. Хто ж паверыць таму, што мы чулі? І каму адкрылася плячо Пана? Ён вырас як парастак перад намі, і як корень сухой зямлі. Не меў ён ні хараства, ні прыгажосці, каб мы паглядзелі на яго. І не меў ён выгляду, каб прывабіць нас. Зняважаны, адрынуты людзьмі, муж цярпення, які спазнаў слабасці, ад якога адварочваюць твар, пагарджаны. Таму мы лічылі яго за нішто. Але ён узяў на сябе цярпенне нашы і панёс нашы хваробы. А мы думалі, што ён пакараны, пабіты і прыніжаны Богам. Ён зранены быў за беззаконне нашы, раздаўлены за нашыя правіны. Пакаранне міру нашага на ім, і ў яго ранах яго мы атрымалі здароўе. Усе мы блукалі, як авечкі. Кожны сышоў на сваю дарогу, а Пан усклаў на яго усе нашы правіны. Цяжка прыгнечаны, ён скарыўся і не адкрыў вуснаў сваіх. Маўчаў, як ягнё, якое вядуць на зарэз. Як авечка перад тымі, хто стрыжэ яе, не адкрыў вуснаў сваіх. Пасля ўціску і суда яго схапілі. І хто раскажа пра ягоны род? Бо ён вырваны з зямлі жывых, за беззаконне народу майго быў змушаны да смерці. І магілу яму вызначылі разам з бязбожнымі, і пахаванне з багатым. Бо не чыніў насілля, і не было падману ў вуснах ягоных. Пан пажадаў раздавіць яго цярпеннем. Калі ж прынясе жыццё сваё ў ахвяру за грахі, убачыць вечнае патомства, і волю Пана здзейсніць ягоная рука. За цярпенне сваёй душы ён убачыць святло і ім насыціцца. Мой справядлівы слуга апраўдае многіх і сам панясе іхнія правіны. Таму дам яму удзел сярод вялікіх, і з моцнымі ён будзе дзеляць здабычу за тое, што аддаў сябе на смерць і быў залічаны да злачынцаў. Ён сам панёс грахі многіх і стаў заступнікам злачынцаў. Гэта Слова Божае. Ojcze, w Twoje ruki отдаю я дух мой. Ojcze, w Twoje ruki
справедливости Твоей избав меня. У руки Твои отдаю дух мой, Ты меня откупил, Пане Боже верный. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. Для всех ворогов моих я стал посмешищем, нават для суседів моих, жахом для знайомих моих. Хто бачить мяне на вулиці, утякає от мяне. Забитий я у серцях, як померлий, я подобний до розбитого начиня. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. Сподяюся на Тебе, Пане, я кажу, Ты мой Бог. У Твоих руках дни мои, вызвали мяне з рук ворогов моих и гонителя. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. Нехай світить обличчя Твоє над слугою Твоїм, збав мяне у своей ласкавости. Будьте мужними, нехай буде моцним серце ваше, усе, хто сподяється на Пана. Ойче, в Твои руки отдаю я дух мой. Читання послання до Гавреєва. Брати, маючи першвітара великого, який пройшов небеси, Єсуса, Сина Божого, будемо твердо триматися вигнання нашого. Бо ми маємо не такого першвітара, який не мог би спочивати слабостям нашим, але такого, який, поводле подобенства, зведав усі випробування в крамі греху. Тому наблизимся зловерно до трону ласки, как отрымать милосердность и знести ласку для своечасовой допомоги. Христос, у дни тела своего, с мощным голосом и слезьми вознес молитвы и просьбы до того, кто мог уратовать его от смерти, и был выслушан за свою покорливость. Хоть был сыном, научился послухмянности, дякуючи тому, що витерпів, і, будучи досконалим, ставши для усіх, хто йому послухняний, причиною вічного збавлення. Це Слово Божие. Хвала Тебе, Володар веков, хвала Тебе, Володар веков. Христос принизил себе, будучи послухмяним аж до смерти, смерти крижовой. Тому Бог узвысил Его и дал Ему имя, понад усялякое имя. Хвала Тебе, Володар веков. Пан з вами. Мука Пана нашого Єсуса Христа поводле Яна. Сказавши гэта, Езус выйшаў з вучнямі сваімі за зімні ручай Кедрон. Там быў сад, у які увайшоў ён і вучні ягоныя. Гэтае месца ведаў і Юда, здраднік ягоны, бо Езус там часта збіраўся з вучнямі сваімі
Таму Юда ўзяў кагорту і слух ад першасвятароў і фарысеяў і прыйшоў туды з паходнямі, ліхтарамі і зброяй. Езус жа, ведаючы ўсё, што павінна з ім стацца, выйшаў і сказаў ім. Каго шукаеце? Яму сказалі, Езуса з Назарета. кажа ім. Гэта я. Стаяў жа з імі таксама Юда, які выдаў яго. І калі ён сказаў ім, гэта я, яны адступілі назад і ўпалі на зямлю. Тады ён зноў спытаўся ў іх. Каго шукаеце? Яны сказалі, Езуса з Назарета. Езус адказаў. Я сказаў вам, што гэта я. Калі ж мяне шукаеце, то дазвольце ім адысці. Сталася так, каб збылося слова, якое сказаў. З тых, каго ты даў мне, я не згубіў нікога. Тады Сымон Пётр, які меў пры сабе меч, дастаў яго і ударыў слугу першасвятара і адсек яму правае вуха. Імя ж слугі было Мальхас, але Езус сказаў Петру. Схавай меч у ножны. Няўжо мне не піць з келіха, які даў мне айцец? Тады кагорта, тысячнік і юдэйскія прыслужнікі схапілі Езуса, звязалі яго і завялі спачатку да Анны, бо ён быў цесцем Каяфы, які быў у гэтым годзе першасвятаром. Каяфа быў тым, хто параіў юдэям, што лепш аднаму чалавеку загінуць за народ. За Езусам ішоў Сымон Пётр і іншы вучань. Вучань гэты быў знаёмым першасвятара, таму увайшоў разам з Езусам на дзядзіне з першасвятара. Пётр жа стаяў звонку каля брамы, і вось той вучань, знаёмы першасвятара, выйшаў, сказаў брамніцы і ўвёў Пятра. Служанка брамніца кажа Пятру. Ці ты з вучняў гэтага чалавека? Ён сказаў. Не. Нявольнікі і прыслужнікі распалілі агонь, бо было зімна і грэліся. Пётр таксама стаяў з імі і грэўся. Першасвятар спытаў у Езуса пра вучняў ягоных і пра вучэнне ягонае. Езус адказаў яму. Я адкрыта казаў свету. Заўсёды вучыў у сінагодзе, ў святыні, дзе збіраюцца ўсе юдэі, і патаемна не казаў нічога. Чаму ты пытаешся ў мяне? Спытай тых, хто чуў, што я сказаў ім. Яны ведаюць, што я гаварыў. Калі ён сказаў гэта, адзін са слугаў, які стаяў паблізу, ударыў Езуса па твары, кажучы. Так адказваеш першасвятару? Езус адказаў яму. Калі я дрэнна сказаў, дакажы, што дрэнна. А калі добра, чаму б'еш мяне? Тады Анна паслаў яго, звязанага да першасвятара Каяфы, а Сымон Пётр стаяў і грэўся, і сказалі яму. Ці і ты з вучняў ягоных? Ён адрокся і сказаў. Не. Адзін са слуга першасвятара, сваяк таго, каму Пётр адсек вуха, сказаў. Ці не цябе я бачыў з ім у садзе? Пётр зноў адрокся і адразу заспяваў певень. Ад Каяфы павялі Езуса ў прыторыю. Была раніца, і яны не ўвайшлі ў прыторыю, каб не апаганіцца і магчы з'есці Пасху. Таму Пілат выйшаў да іх і сказаў. У чым абвінавачваеце гэтага чалавека? Яны сказалі яму ў адказ. Калі б ён не быў злачынцам, мы не ведалі б яго табе. Пілат жа сказаў ім. Вазьміце яго вы і судзіце паводле свайго закону. Юдэі сказалі яму. Нам нікога не дазваляецца забіваць. Так павінна было збыцца слова Езуса, у якім прадказаў, якою смерцю памрэ. Тады Пілат зноў увайшоў у прыторыю і паклікаў Езуса і сказаў яму. Ці ты кароль юдэйскі? Езус адказаў. Ты кажаш гэта ад сябе. Ці іншыя сказалі табе пра мяне? Пілат адказаў. Хіба я юдэй? Народ твой і першасвятары цябе выдалі мне. Што ты зрабіў? Езус адказаў. Валадарства маё не з гэтага свету.
Калі б валадарства маё было з гэтага свету, слугі мае змагаліся б, каб мяне не выдалі юдэям. Цяпер жа валадарства маё не адгэтуль. Пілат сказаў яму. Дык ты король? Езус адказаў. Ты кажаш, што я кароль. Я на тое нарадзіўся і на тое прыйшоў у свет, каб сведчыць аб праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае мой голас. Пілат сказаў яму. Што такое праўда? І сказаўшы гэта, зноў выйшаў да юдэяў і сказаў ім. Я не знаходжу ў ім ніякай віны. Ёсць у вас звычай, каб я на Пасху адпускаў вам аднаго вязня. Калі хочаце, я адпушчу вам караля юдэйскага. Тады яны зноў закрычалі. Не яго, але Барабу. А Бараба быў разбойнікам. Тады Пілат узяў Езуса і аддаў на бичаванне. А жаўнеры, сплёўшы вянок з церняў, усклалі яму на галаву і апранулі яго ў пурпуровы плашч, і падыходзілі да яго і казалі ім, Вітай, кароль юдэйскі. і білі яго па твары, а Пілат зноў выйшаў і сказаў ім. Вось я выводжу яго да вас, каб вы ведалі, што я не знаходжу ў ім ніякай віны. І выйшаў Езус у цярновым вянку і пурпуровым плашчы, і сказаў ім Пілат. Вось чалавек. Калі ўбачылі яго першасвятары і прыслужнікі, закрычалі. Укрыжуй, укрыжуй. Сказаў ім Пілат. Вазьміце яго вы і укрыжуйце, бо я не знаходжу ў ім віны. Юдэі адказалі яму. Мы маем закон, і паводле закону ён павінен памерці, бо ўчыніў сябе сынам Божым. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, спалохаўся яшчэ больш і зноў увайшоў у прыторыю і спытаў Езуса. Адкуль ты? Але Езус не адказаў яму. Тады Пілат сказаў яму. Не размаўляеш са мною? Ці не ведаеш, што я маю ўладу адпусціць цябе і маю ўладу укрыжаваць цябе? Езус адказаў. Ты не меў бы надо мною ніякай улады, калі б не было дадзена табе з вышыні. Таму большы грэх на тым, хто мяне выдаў табе. Адгэтуль Пілат намагаўся адпусціць яго, але юдэі крычалі. Калі адпусціш яго, ты не прыяцель Цэзара. Кожны, хто чыніць сябе каралём, той супраць Цэзара. Калі Пілат пачуў гэтыя словы, вывеў Езуса вонкі і сеў на судовым пасадзе на месцы, якое называлі Літастрот, а па-габрэйску Габата. Быў гэта дзень прыгатавання Пасхі, каля 6 гадзіны, і сказаў ён юдэям. Вось кароль ваш. А яны закрычалі. Вазьмі, вазьмі, укрыжуй яго. Пілат кажа ім. Я павінен укрыжаваць вашага караля? Першасвятары адказалі. Не маем караля, апроч Цэзара. Тады ён выдаў ім Езуса на укрыжаванне. І ўзялі Езуса, і несучы свой крыж, ён выйшаў на месца, якое называлася месцам чэрапа, па-габрэйску Галгота. Там укрыжавалі яго, а з ім 2 іншых, з аднаго і з другога боку, а пасярэдзіне Езуса. Пілат жа зрабіў надпіс віны і змясціў на крыжы. Было ж напісана «Езус Назаранін, кароль юдэйскі». Гэты надпіс чыталі многія з юдэяў, бо месца, дзе укрыжавалі Езуса, было блізка ад горада. І напісана было па-габрэйску, па-лацінску і па-грэцку. Першасвятары юдэяў казалі Пілату. Не пішы кароль юдэйскі, але што ён сказаў? Я кароль юдэйскі. Пілат адказаў. Што напісаў, то я напісаў. Жаўнеры ж, якія укрыжавалі Езуса, узялі ягоную вопратку і падзялілі на 4 часткі кожнаму жаўнеру па частцы. Узялі і туніку. Туніка была не шытая, уся адверху тканая. Таму сказалі адзін аднаму.
Не будем разрывать яе, але кинем лёсы, кому достанется. Так сбылося сказанное у Писании. Поделили меж собою мою вопратку, и об одежине моей кинули лёсы. Жаўнеры так и зрабілі. Стаялі ж каля крыжа Езуса маці ягоная и сестра маці ягонай Марыя Клеопова и Марыя Магдалена. Езус, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач, і якога ён любіў, сказаў маці. Жанчына, вось сын твой, Потым сказаў вучню. вось маці твая. І з гэтага часу вучань узяў яе да сябе. Пасля гэтага Езус, ведаючы, што ўжо ўсё збылося, каб здзейснілася Пісанне, кажа: Прагну. Стаяла пасудзіна, поўная воцату, тады уздзелі на ісоп губку, намочаную воцатам, і паднеслі да ягоных вуснаў. Калі Езус пакаштаваў воцату, сказаў: Здзейснілася. І, схіліўшы галаву, аддаў духа. Усе станем на калені і праз пэўны час захоўваем маўчанне. Юдэі, паколькі быў дзень прыгатавання, каб не заставаліся целы на крыжы ў шабат, бо гэты дзень шабату быў вялікі, папрасілі Пілата, каб укрыжаваным паламалі галені і знялі іхнія целы. Таму прыйшлі жаўнеры і паламалі галені першаму і другому, якія былі укрыжаваныя разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо памёр, не ламалі яму галені, бо толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада. А той, хто ўбачыў, засведчыў, і сведчанне яго праўдзівае, і ён ведае, што кажа праўду, каб і вы паверылі. Бо сталася гэта, каб збылося Пісанне. Косць ягоная не будзе зламаная, і ў іншым месцы Пісанне кажа: будуць глядзець на таго, каго прабілі. Пасля гэтага Юзаф з Арыматэі, які быў вучнем Езуса, але тайна з-за страху перад юдэямі, папрасіў Пілата, каб дазволіў забраць цела Езуса. І Пілат згадзіўся. Той пайшоў і забраў яго цела. Прыйшоў і Нікадэм, які раней прыходзіў да Езуса ўначы і прынёс сумесь смірны і альясу, каля 100 фунтаў. Яны ўзялі цела Езуса і закруцілі яго ў палатно з духмянасцямі, як звычайна хаваюць юдэі. На месцы, дзе ён быў укрыжаваны, быў сад, а ў садзе новая магіла, у якую яшчэ нікога не клалі. Там з прычыны прыгатавання юдэйскага паклалі Езуса, бо магіла была блізка. Гэта слова Пана. Прысядзем на хвілінку. Паважаны ксёндз Пробаш, Віталій, умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры. Вялікая цішыня апанавала свет. Адышоў наш пастыр, які вельмі моцна любіў людзей. Незвычайны дзень, як чулі на пачатку перад набажэнствам, што сёння нават не цэлебруем святую імшу. Сённяшні дзень падрыхтоўвае кожнага з нас да разважанняў, да сузірання мукі нашага Пана Езуса Хрыста. Крыж – гэта балючы знак ганьбы.
які стаў для кожнага з нас знакам збаўлення. Праз смерць на крыжы была выканана мэта прыходу Езуса на зямлю. І таксама праз гэтае выявілася яго паслухмянасць Богу. Сёння можна падумаць, здаецца нам, што сатана ў гэты момант трыумфуе, але на самой справе ён пацярпеў паражэнне. І чаму мы павінны так разумець гэтыя падзеі, тлумачаць словы сённяшніх чытанняў. Прароцтва ў кнізе Ісаі паказвае нам змучанага, збітага, знявечанага чалавека. Гэта быў Хрыстус, які ўзяў на сябе наступствы нашых грахоў, каб даць нам збаўленне. Ягонымі ранамі мы ацаліліся, перш за ўсё аздараўленнем ад грахоў. Кожны раз перад прыняццем святой камуніі мы чуем з вуснаў святароў такія словы: «Вось баранак Божы, які бярэ на сябе грахі свету». І варта, паважаныя браты і сёстры, кожнаму з нас усвядоміць сэнс гэтых слоў, што падчас камуніі мы не атрымліваем звычайную аплатку ці кавалак хлеба, але цела Хрыста, таго, хто аддаў за нас сваё жыццё, таго, які цалкам аддаў сябе нам, таго, хто пакорна, як ягня, дазволіў быць забітым, каб адкупіць кожнага з нас, каб вызваліць нас з рабства граху. Ойча, у Твае рукі аддаю дух мой. Чуем гэтыя словы з вуснаў Хрыста. Сёння варта кожнаму з нас асабліва затрымацца над гэтымі словамі. Ці магу я гэтыя словы Хрыста, сказаныя ім на крыжы, зрабіць сваімі? Ці магу я пагадзіцца з Божай воляй у сваім жыцці і быць верным Богу Айцу ажно да канца? Прыклад Хрыста, які прымае і выконвае волю Айца, павінен быць для кожнага з нас узорам. Са слоў паслання да габрэяў мы чулі, што ён быў выпрабаваны ва ўсіх адносінах, і яго пакуты з'яўляюцца прыкладам дасканалай паслухмянасці. Дзякуючы Хрысту на крыжы і ў кожнай пакуце мы можам бачыць сэнс, можам знайсці надзею. Сёння, паважаныя браты і сёстры, мы асаблівым чынам кіруем свой погляд на дрэва крыжа, на якім вісела збаўленне свету. Грэх увайшоў у гэты свет у эдэмскім садзе. Праз непаслухмянасць чалавека, які хацеў стаць падобным да Бога, збіраючы плады з дрэва. Аднак ён быў пераможны чалавекам, Сынам Божым, дзякуючы сваёй паслухмянасці. Гэтая перамога таксама пачалася ў садзе аліўным. Сын Божы вісеў на дрэве крыжа і такім чынам быў узвышаны. Езус праз свой адыход з гэтага свету надае смерці новы сэнс.
Гэта ўжо не бессэнсоўны канец, але чаканне поўнае надзеі. У крыжы пакута, у крыжы збаўленне, у крыжы любовь і навука. Так спяваецца ў адной з великапостных песень. Усе гэтыя рэаліі спатыкаюцца і пераплятаюцца ў адным знаку. Сёння крыж часта зневажаюць і не паважаюць. І тыя, хто гэта робіць, напэўна, не ведаюць, якой вялікай ахвярай ён быў асвечаны. Калі мы сёння прыходзім у касцёл, то, напэўна, ведаем, навошта мы прыходзім. Прыходзім, каб спазнаць таямніцу мукі нашага Пана, застацца ў разважаннях і падзяцца за вялікую любоў, здольную аддаць жыццё. Няхай, паважаныя браты і сёстры, пакланенне крыжу будзе знакам нашай асаблівай удзячнасці Jesусу Христу за яго ахвяру. Будзем з пашанаю глядзець на гэты знак любові да чалавека, на знак нашага збаўлення. Крыжовы шлях, які Jesус прайшоў для нас, гэта не толькі шлях вялікай пакуты, але перш за ўсё гэта шлях любові. Бог так палюбіў гэты свет, што даў Сына Свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Дазволім гэтай цішыні Вялікай Пятніцы, якая будзе доўжыцца да Велікоднай ночы, прасякнуць нас. Будзем і далей працягваць разважаць над гэтымі балючымі падзеямі, якія даюць кожнаму з нас надзею. Пакланяючыся крыжу, будзем дзякаваць Хрысту за яго ахвяру. Злучым з ім нашу працу і цярпенне, каб мы маглі іх цярпяліва зносіць. Няхай гэты крыж нешта зменіць у нас. Можа, ужо час прабачыць. Можа, прыйшоў час вярнуцца да Бога. Можа, прыйшоў час да малітвы. Можа, прыйшоў час, каб прыйсці да Бога, паспавядацца. Можа, пара перастаць несці свой крыж аднаму і дазволіць Хрысту крочыць з намі. Вялікая Пятніца – гэта не канец, гэта пачатак новага жыцця з Хрыстом. Амэн. Молимся, наймилейшие, за святый Божий костёл. Няхай наш Бог и Пан адорить Его с упокоем и едностью, Яховой Его на всей земли, а нам дозволить жить спокойно и бесклопотно, и прославлять Бога Отца Всемогутного. Всемогутный вечный Боже, у Христе Ты объявил свою славу всем народам. Захавай справу своей милосердности, каб Твой костел рассеянный по всем свете, с непорушной верой трывал узнавание Твоего имени. Праз Христа, Пана нашего. Молимся за нашего папу Францишка. Няхай наш Бог и Пан
які абараняў яго, абраў яго для выканання найвышэйшай пастырскай улады, заховае яго ў здароўі і ў бяспецы для свайго касцёла, каб ён кіраваў святым Божым народам. Усемагутны, вечны Божа, Твоя мудрасць усім кіруе. Глянь ласкава на нашыя просьбы і ў Тваёй дабрані захавай абранага для нас папу, каб люд хрысціянскі, якім кіруе Твоя рука пад уладай найвышэйшага пастара, умацоўваўся ў веры і любові праз Хрыста, Пана нашага. Молімся таксама за нашага біскупа Уладзіміра, за ўсіх біскупаў, святароў, д'яканаў, за ўсіх, хто служыць касцёлу, і за ўвесь народ верны. Усемагутны, вечны Божа, Твой дух асвячае ўвесь касцёл і ім кіруе. Выслухай нашыя пакорныя просьбы за ўсе станы касцёла, каб, дзякуючы Твоёй ласцы, верна Табе служылі. Праз Хрыста, Пана нашага. Молімся за катэхуменаў. Няхай наш Бог і Пан адчыніць іхнія сэрцы і брамы сваёй міласэрнасці, каб, атрымаўшы ў купелі адраджэння, адпушчэння ўсіх грахоў, з'ядналіся з намі ў Езусе Хрысце, Пану нашым. Усемагутны, вечны Божа, Ты няспынна ўзбагачаеш касцёл Твой новым патомствам. Павяліч ласку веры і пазнання ў катэхуменаў, каб, адроджаныя вадою хрусту, яны далучыліся да Тваіх усыноўленых дзяцей праз Хрыста, Пана нашага. Молімся за ўсіх братоў, хто верыць у Хрыста. Няхай наш Бог і Пан учыніць, каб яны імкнуліся да праўды. Няхай збярэ іх і заховае у адзіным касцёле. Всемагутны, вечны Божа, Ты рассеяных збіраеш, а сабраных захоўваеш у адзінстве. Глянь ласкава на ўсіх, хто верыць у Твайго Сына, і учыні, каб тыя, каго асвяціў адзін іх рост, былі з'яднаныя шчырай верай і ўзаемнай любоўю. Праз Хрыста, Пана нашага. Молімся таксама за жыдоў, да чыіх продкаў прамаўляў Пан Бог, каб Ён дапамагаў ім умацоўвацца у любові да Яго, у вернасці Ягонаму запавету. Всемагутны, вечны Божа, Ты даў сваё абранне Абрахаму, абяцанне Абрахаму і ягоным нашчадкам. Выслухай ласкава малітвы Твайго касцёла, каб люд, які быў першым народам абраным,
змог досягнуць паўнаты адкуплення праз Хрыста, Пана нашага. Молімся за тых, хто не верыць у Христа, каб яны, напоўненыя святлом Духа Святога, маглі ступіць на дарогу збаўлення. Усемагутны вечны Боже, дай, каб тыя, хто не вызнае Христа, ходячы перад Табою са шчырым сэрцам, знайшлі праўду. А нам дапамагай штораз глыбей спасцігаць таямніцы Твайго жыцця і ўзрастаць ва ўзаемнай любові, каб мы былі дасканалымі сведкамі Тваёй любові ў свеце праз Хрыста, Пана нашага. Молімся за ўсіх, хто не верыць у Бога, каб па шчырасці сэрца ішлі за тым, што праўдзівае, і так маглі знайсці самога Бога. Всемагутны вечны Боже, Ты так стварыў усіх людзей, каб, сумуючы па Табе, цяпер шукалі, а знайшоўшы, жылі ў супакоі. Учыні просім, каб сярод перашкодаў, заўважаючы знакі Тваёй дабрыні і сведчанне добрых учынкаў, тых людзей, што ў Цябе вераць, яны з радасцю вызналі веру ў Цябе, адзінага, сапраўднага Бога, яйца ўсяго роду людскога, праз Хрыста, Пана нашага. Молімся за ўсіх, хто кіруе дзяржавамі. Няхай наш Бог і Пан кіруе іхнімі намерамі і сэрцамі паводле сваёй волі, каб усе мы жылі ў сапраўднай вольнасці і супакоі. Усемагутны вечны Боже, в Тваіх руках чалавечыя сэрцы і законы ўсіх народаў. Глянь ласкава на тых, хто намі кіруе, каб з ласкі Тваёй ва ўсім свеце панавалі трывалы супакой, дабрабыт народаў і свабода веры. Праз Хрыста, Пана нашага. Молімся, наймілейшыя да Бога Айца Всемагутнага, каб ачысціў свет ад усялякіх непаразуменняў, адхіліў ад нас хваробы, вызваліў ад голаду, адчыніў вязніцы, разарваў кайданы, пажадаў даць бяспеку і шчаслівае вяртанне падарожным, здароўе хворым, а тым, хто памірае, падарыў збаўленнем. Всемагутны вечны Боже, уцяшэнне засмучаных і моц церпячых. Пачуй малітвы тых, хто кліча Цябе ў цярпенні, каб усе яны радаваліся, што ў патрэбе іх не пакінула Твая міласэрнасць. Праз Хрыста, Пана нашага. Наступная частка сённяшняй літургіі – адарацыя крыжа. Крыж быў знакам ганьбы і смерці злачынцаў, але пасля збаўчай смерці Езуса стаўся для хрысціян найвялікшым знакам перамогі і нашага збаўлення. Хрыстус адкрыў ім валадарства нябеснае, таму мы павінны з пашанай
і удзячнасцю адараваць дрэва крыжа. На пачатку крыж будзе адхінуты ў 3 этапы, а мы пасля кожнага з іх будзем выражаць сваю пашану да крыжа, адказваючы святару словамі «Пойдзем з паклонам». Пасля адбудзецца адарацыя крыжа. Будзем падыходзіць у наступным парадку найперш святары, пасля сёстры законныя, семінарысты, міністранты і ўсе вернікі. Падзякуем Езусу Христу за нашыя асабістыя і штодзённыя крыжы, якія прадбачнасць Божая усклала на нашыя плечы, і папросім аб вытрымцы ў дарозе на нашу кальварыю. За пабожнае дараванне крыжа сёння можна атрымаць адпуст. Ось древа крижа, на яким помер збавца світу. Пойдем з паклоном. Ось древа крижа, на яким помер збавца світу. Пойдем з паклоном. Ось древа крижа, на яким помер збавца світу. Пойдем з паклоном.
Наступае трэцяя частка літургіі Вялікай Пятніцы. Ад крыжа літургія вядзе нас да святой камуніі, паказваючы праз гэта моцную сувязь паміж ахвярай крыжа і эўхарыстыяй. Святая камунія з'яўляецца пасілкам, плодам сарваным з дрэва крыжа, з дрэва новага і несмяротнага жыцця. Святар пакажа нам ужо не дрэва, але самога Хрыста у яго эўхарыстычным, праслаўленым целе. Прымаючы яго, становімся падобнымі да яго, таксама праз штодзённую паслухмянасць Богу Айцу аж да смерці. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневно дай
помогай нам все, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога. Да ласкава супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, нехай прыняцце цела Твайго не будзе мне на суд і асуджэнне, але з милосердности Твоей нехай ахоўвае і здараўляе мою душу и тело. Ось баранак Божий, ось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную.
Молимся. Всемогутный вечный Боже, раз благословленную смертью воскресения Христа, Ты отвратил нас, заховай нас плен своей милосердной ласки, и дай, каб праз удзел у гэтай таямницы мы заўсёды аддана Табе служили. Праз Христа Пана нашего. Лікі, дзякую всем за дар супольнай малітвы. За хвіліну распачнецца наша працэсія ў месца спачывання Христа да гробу Пана. Заўтра пасвячэнне страваў, як ужо было аб'яўлена, з 8 раніцы, што паўгадзіны да 5 вечара будзе адбывацца. Заахвочваю прыехаць і учыніць гэта. Таксама заахвочваем да малітвы заўтрашні дзень, Вялікую суботу, хоць некалькі хвілін падчас пасвячэння страваў, каб застацца пры гробе Пана і ў гэтай цішыні адарваць цела Христовае. Заахвочваю трываць у такім малітоўным настроі паміма нашай падрыхтоўкі. Апошнім момантам літургіі Вялікай Пятніцы з'яўляецца перанясенне Найсвяцейшага сакраменту да гробу панскага. Фігура Христа, якая змяшчаецца ў гробе, паказвае смерць Збавіцеля. Аднак над гэтым вобразам будзе квітнець манстранцыя, а ў ёй жывы эўхарыстычны Христус. У нашай малітве пры Божым гробе будзем імкнуцца распазнаць праўдзівы сэнс смерці Христа і яго ўваскрашэння. Будзем дзякаваць нашаму Збавіцелю за яго муку і смерць дзеля нас і прасіць, каб даў нам сіл і каб мы не вярталіся да гробу нашых грахоў, але жылі для Христа, які перамог грэх і смерць. O Jezu
Pierwszy dzień Nowenny do Bożej miłosierności. Молимся об милосердности для всего человечества. Слово Пана Єзуса до сестри Фаустини. Сьогодні приведи до мене все человечество, і особливо всіх грешників, як у них уморить мою милосердність, і гэтым ти сутешиш мене у горким смутку, у яким нагружаєш мене страта душаў. Єзу наймилосерднейший, тільки ти літуєшся над нами і пробачаєш нам. Не зважай на грахи наші, але на довір, який складає на безконцу добриню Твою, і прийми усіх нас до найлітостивейшего серця свого і не відпускай нас з його навіки. Просим Тебе про любов Твою, яка єднає Тебе з Отцом і Духом Святим. Отче предвечний, глянь милосердно на єдність єдних грешників і на все чоловічество, якое сховано у найлітостивейшем серці Єзуса, і для Його болесної муки кажи нам свою милосердність, как мы прославляли всемогутность Твоей милосердности на веки вечные. Отче наш, Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził z Maryi Panny, męczon pod Pąckim Pilatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebany, wstąpił do piekiel, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego i Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego i Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki,
Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego i Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego i Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego i Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, o krwi i woda, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i woda, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i woda, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Хорошо.